Кашэль. А колькі ж гасцей на ночлег засталося. І толькі дастойным тут месца знайшлося. Былі ўсе пакоі занятыя ўраз. Ды мне адпачыць. Надышоў ужо час. Ды хто там яшчэ? Не бачыш, ужо ноч, я сплю, не марудзь, а ідзі сабе прэч. Але ж і дакучлівы гэты жабрак. Вось кій свой вазьму, і уцячэш яшчэ як. Спадару, будзь ласкаў нас з жонкай пусціць, бо хутка павінна яна нарадзіць. Паслухай, спыні, калі ласка, свой гнеў. Чакай, у мяне ж не заняты ёсць хлеў. Відаць, жабрацкі ягоны кашэль, а ўсё ж такі грош дарагая удэль. Хоць штосьці заплоцяць яны за начлег. Ну, згода, аднак добры я чалавек. Пакоі занятыя, драхму плаці. І жонку можаш у стайню ісці. Ды толькі уважлівым будзь, раз прыйшоў. Усё ж у мяне там і воўк, і асёл. Дзякуй, спадару. Марыя, хадзем, сам Бог скіраваў сюды нас у Бэтлеем. Вось дзіўныя. Ці ёсць хто бяднейшы за іх на зямлі? А ў хлеў ідуць, як у палац каралі. Ды нават яшчэ і ўдзячны мне. За што? Дзіўна гэта ўсё для мяне. Что это? Ой, Байкал. А вот забраўся, нейкі ў стайню ў нас. На вуліцы цёмна і поўнач якраз. Далёка яшчэ да наступнага дня, а ў стайні так ясна, зусім без агню. М-м-м. Згадай, што казаў я ўчора табе, як наш гаспадар тубасіў мяне. На сенца ўвесь час мне балела спіна, а сёння вось цуд, заціхае яна і. Марыя ў стайні дзіця нарадзіла, таму так цудоўна ўсё гэта і дзіўна. Глядзі, замярзае зусім немаўлятка. Подухам нашым загрэем дзіця. М-м-м. Что это? Все? Всего? Мой малышка. Здаецца, Язэп, там хтосьці ідзе. Стаяць пастухі ля варот грамадзе. Вітайце, сябры, заходзьце хутчэй. Нованароджаны збаўца людзей. Мы паслі статак начною парой. Явіўся анёл, там звесткай такой. Месія, і збаўца плямён нарадзіўся. Кароль Ізраэля, наш цар аб'явіўся. Ад радасці кожны з нас аслубянеў. І вось паспяшаліся мы ў Бэтлеем, дзе вас мы сустрэлі. У гэтым хляве прыміце ж хвалу, што з сэрца плыве. Прывяла мусіць нас дарога у прытулак верны Бога. Праслаўляем без канца Бога вечнага Айца, Сына Месію, Панну Марыю, іх імёны славяць плямёны. Найлепшаму сыну дар разам з песняй, ягнятка малое, за сабой мы прынеслі. Няхай узрастае на пакрышчэнне, нам ціхі Месія, пакой прынясе, няхай усё ліхое наш Пан пераможа. Дзякуй, сябры, благаславі ўсіх вас Божа. Над гарамі зоркі ў небе зіхацяць, пастухі ў далінах усю ноч не спяць. Ты ж на сенцы мой Бог, засынай, мой сынок. Дзінь-дзінь-дзінь, званочак, белая авечка, у яслях спіць дзіцятка, дагарае свечка. Баю-бай, я з табой, мой сынок, анёл мой. Зорачка ўзыходзіць упрост над пячорай, сэрца напаўняе радасцю і верай. Хутка скончыцца змрок, спі, мой Бог, мой сынок. Что это? Кароль нарадзіўся, бяда і праклён. І як добра працавала мая. Бач, новы кароль нарадзіўся, узяў. І уладу ў мяне адабраць пажадаў. Але ж валадарыць магу толькі я. Гэй, слугі мае, дзе варта мая? У гэту ж хвіліну адправіцца ўсім шукаць у Бэтлееме малога Месію, праверыць дамы, усе да аднаго, знайсці, адшукаць яго, знішчыць яго. Калі ж яшчэ заўтра ён будзе жывы, вы ўсе застанецеся без галавы. Язэпе, Марыя, прыйшоў час бяды. Ужо царскія слугі імкнуцца сюды. Бярыце дзіцятка, уцякайце хутчэй. Задумаў вялікае зло ліхадзей. Ён Езус рашыў сёння забіць. У далінах Егіпта вы будзеце жыць. Па смерці ж тырана вы зможаце зноў вярнуцца ў свой пакінуты дом. Чё? Кого? Я верыць нікому ўжо не магу. Усюды я ворага бачу нагу. На вуліцы вораг, вось ён за вуглом, вось тут ён пад ложкам, а вось пад сталом. Але моц і пільнасць я ўсё ж такі маю. Я ўсіх схаплю і ўсіх пакараю. Спыніся, злачынца, раскайся хутчэй. За тое, што знішчыў ты столькі людзей, што нават Месію хацеў ты забіць і Бога сабой на зямлі падмяніць. Замоўкні, знікні, згінь, рассыпся ў пыл. Няшчасны, ты сам сабе ворагам быў. Ты жыў і нікога зусім не любіў. І злосцю сваёй сам сябе ты забіў. Знікні! Дядя! Ой, дядя! Змрок саступіў і знішчыў. Мы апавяданне аб нараджэнні Езуса Хрыста.